Дзеячы рэфармацыі канца 16 стагоддзя надавалі асаблівае значэнне распаўсюду новых ведаў, пашырэнню адукацыі. Адкрывалі свае дзверы новыя школы, кальвінісцкія, лютэранскія, арыянскія. Для іх перакладаліся і друкаваліся кнігі, ствараліся першыя навучальныя падручнікі. Адным з цэнтраў адукацыі і грамадска-рэлігійнага жыцця на гарадзеншчыне становіцца мястэчка Іўя. Калі гаварыць пра ліцэнія Намыслоўскага, то можна прыйці да высновы, як уражвае тая прага, з якой нашыя продкі ў 16 стагоддзі імкнуліся да свабоды. Гэта 16 стагоддзя перыяд рэфармацыі, вольнасці слова. Прычым яны эту свабоду не толькі ўнутрана мелі, яны маглі выказваць друкаваным словам. Іўя ў той час належала вядомаму дзяржаўнаму дзеячу Вялікага княства Літоўскага Яну Кішку. Адукацыю магнат атрымліваў ва ўніверсітэтах Германіі і Італіі, адкуль вярнуўся на радзіму перакананым пратэстантам. Вызнаваў Ян Кішка арыянства. Арыянства – радыкальны накірунак пратэстантызму, распрацаваны італьянскімі гуманістамі. У прыватнасці прыхільнікі вучэння прызнавалі толькі чалавечую сутнасць Ісуса Хрыста. Беларускія арыяне называлі сябе літоўскімі братамі. Ян Кішка вырашае заснаваць у Іўя арыянскую школу. У 1585 годзе яна адчыняе свае дзверы для першых вучняў. Арганізацыя працы школы, што размясцілася ў будынку касцёла і стала называцца Арыянскай акадэміяй, была вельмі дэмакратычнай. Яе наведвалі як дзеці магнатаў, так і зусім небагатых месцічаў, прычым іх веравызнанне не мела асаблівага значэння. А аплата за навучанне бралася ў залежнасці ад заможнасці бацькоў вучня. Адразу паўстала важнае пытанне – хто будзе рэктарам школы? Гэты чалавек мусіць быць адукаваны і са здольнасцямі да кіравання. Выбар быў зроблены на карысць выпускніка Кракаўскага універсітэта Яна Ліцылія, што паходзіў з польскага горада Намыслова. І малады чалавек энергічна ўзяўся за справу. Ян Ліцылій Намыслоўскі прыйшоў на свет на пачатку 1560-х годов у мястэчку Намыслаў у Сілезіі. Адукацыю атрымаў у Ягелонскім універсітэце, там, дарэчы, дзе і наш славуты суайчыннік Францісак Скарына. Намыслоўскі быў мысляром-гуманістам, здольным пісьменнікам, але лёсу было заўгодна, каб ён застаўся ў гісторыі таксама, як і выдатны педагог. Нават сёння здзіўляе пералік прадметаў, што спасцігаліся навучэнцамі ў Арыянскай акадэміі. Гэта не толькі багаслоўе, матэматыка, логіка і гісторыя, але яшчэ паэзія, музыка, медыцына, грэцкая, лацінская, польская ды старабеларуская мовы. Цікавая вельмі асоба. Прыехаў з Польшы, з Сілезіі. Усё жыццё пражыў у Беларусі, памёр у Наваградку. Мысліцель, педагог, мараліст, так называлася. Ён такі прыдумаў вельмі цікавыя рэчы, такія маралізатарскія выслоўі, якія можна як прымаўкі ўспрымаць. Ці можаш ты пакінуць лепшую ўдзячнасць для дзяцей, як бездакорнасць сваю? Напрыклад, это в рыфмаваным было па-нямецку, па-польску, па-латыні выказана. Або «не небагацце з'яўляецца найвялікшым на свеце скарбам, а розум». Такія от рэчы ён пісаў, і гэта былі унікальныя творы літаратурныя ў тагачаснай Европе. Вялікая ўвага надавалася творам як класічных, так і сучасных філосафаў і багасловаў. У навучанні выкарыстоўваўся катэхізіс Сымона Буднага, а таксама перакладзеныя ім стары і новы запавет. Калі ж навучальнага дапаможніка па якім прадмеце бракавала, альбо рэктар лічыў яго недасканалым, Ян Ліцылій вырашаў гэту праблему даволі проста. Сам ствараў такі дапаможнік. Розум і адукаванасць маладога чалавека дазваляла яму гэта рабіць.
1586 годзе Ян Ліцыній Намыслоўскі выдае падручнік па логіцы, дапаможнік для авалодвання вывучэнняў Арыстоцеля. А ў 1589 годзе выходзіць другі навучальны дапаможнік – сэнтэнцыі для ўсеагульнага карыстання ў жыцці. Напісаныя яны былі на лацінскай мове і выдадзеныя ў друкарні, што працавала пры школе. Яна ўяўляла сабой зборнік вершаваных выказванняў такого дыдактычнага, маральна-дыдактычнага характару. Напісаная гэта кніга была на трох мовах – лаціне, польскай і нямецкай. Сталася так, што сэнтэнцыі Намыслоўскага зрабіліся першым у гісторыі Вялікага княства Літоўскага падручнікам замежных моваў. Фактычна, Ян Ліцыній распрацаваў новую сістэму сярэдняй і вышэйшай адукацыі, якую з поспехам рэалізаваў у сваёй школе. Дзякуючы дэмакратычнай арганізацыі і духу гуманізму, Арыянская акадэмія ў Іўе набыла шырокую вядомасць. 8 гадоў рэктарства Яна Ліцыня Намыслоўскага стала часам сапраўднага яе росквіта. Намыслоўскі быў выдатным палемістам. Ён уступаў у тэалагічныя спрэчкі і з католікамі, і з кальвіністамі, і са сваімі аднадумцамі арыянамі, якія, не знайшоўшы лепшых аргументаў, урэшце адлучылі яго ад сваёй царквы, абвінаваціўшы ў атэізме. У 1593 годзе пасля смерці Яна Кішкі Ян Ліцыній пераязджае прапаведаваць у Навагрудак. А праз дзесяцігоддзя назва арыянскай школы ў Іве знікае са старонак гістарычных крыніцаў. Але яна назаўжды засталася сведчаннем высокай культуры, адукаванасці і грамадзянскай свабоды нашых продкаў. Намыслоўскі – это ўжо фігура іншага часу, новага часу. Гэта не уже, можна сказаць, канец залатога веку беларускай культуры. Тады ў яго часы, яго дзейнасці, жыцця літаратурнай мовай, асноўнай літаратурнай мовай у Беларусі, вялікім княстве літоўскім становілася мова польская. Ён пісаў свае творы па-нямецку, па-польску, па-латыні, але ніколі ўжо не друкаваў па-беларуску. Гэта была праява крызісу беларускай культуры. Хоць чалавек усё жыццё пражыў у Беларусі, тут і памёр, звязаў сваю працу з Беларусю, але ён такі сімвал ўжо часоў сістэмнага крызісу беларускай культуры, то есть асоба неадназначная.